Лукашенко вышел працаваць на суботніку, прыбіраць смецце і пазаваць на камеру. Самаабвешчаны прэзідэнт вырашыў на будоўлі нацыянальнага гістарычнага музею і парку народнага адзінства. Грошы, сабраныя падчас сённяшняга агульнанацыянальнага суботніку, пойдуць на стварэнне сталай экспазіцыі гэтага музею. На Белсаце навіны, вітаю гаспадарства і запрашаю на кароткае падсумаванне галоўнага на гэты час. Штрафаваць за прапаганду ЛГБТ бяздзетнасці ў Беларусі пачнуць сярэдзіны чэрвеня. Менавіта тады набудзе моц асноўная частка закону аб змяненні кодэксаў у пытаннях адміністратыўнай адказнасці. Дакумент сёння апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Днямі гэты закон падпісаў Лукашенко. У ім прапаганда вызначаецца як, цытата, «распаўсюд у любой форме інфармацыі дзеля фармавання ў грамадзянаў уяўленняў о прывабнасці гомасексуальных стасункаў, змены полу, бяздзетнасці або прызнанні педафіліі дапушчальнай. За гэта прадугледжаныя штрафы да 900 рублёў для фізічных асобаў і да 6750 рублёў для юрыдычных. Калі такая інфармацыя даступная непаўналетнім, магчымы нават адміністратыўны арышт. Расія чарговым разам паспрабуе ўцягнуць Беларусь у сваю вайну. Пра гэта прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі заявіў пасля дакладу галоўнакамандуючага ЗСУ Александра Сырскага. Паводле палітыка выведка назірае, што на тэрыторыі Беларусі паблізу ад украінскай мяжы будуюць дарогі і рыхтуюць пазіцыі для артылерыі. Даручыў праз адпаведныя каналы папярэдзіць фактычнае кіраўніцтва Беларусі пра гатовасць Украіны абараняць сваю зямлю і незалежнасць. Характар і наступствы нядаўніх падзеяў у Венесуэле павінны стрымаць кіраўніцтва Беларусі ад памылак. На заявы Зяленскага адрэагавала Святлана Ціханаўская. На сваёй старонцы ў садсетцы Экс яна напісала, што нельга дазволіць дыктатару цягнуць Беларусь у агрэсію Расіі супраць Украіны. Любы падобны крок служыць толькі рэжыму і Крамлю, але не адлюстроўвае волю беларускага народу, падкрэсліла Ціханаўская. Труп жанчыны знайшлі ў лесе ў Лепельскім раёне Віцебскай вобласці. Пра інцыдэнт паведамляе прэс-служба Міністэрства ўнутраных справаў. Паводле папярэдніх дадзеных, жанчыне магло быць ад 18 до 40 гадоў. Ейны рост каля 170 сантыметраў. Смерць наступіла на працягу года. Прычыны будуць высвятляць адмыслоўцы, ўжо прызначылі судова-медычную экспертызу. Міліцыя звяртаецца да грамадзян з просьбай паведамляць ім любую інфармацыю, звязаную з акалічнасцямі гібелі жанчыны. Камітэт дзяржаўнага кантролю агучыў прэтэнзіі да архітэктурнага бюро «Зробім Архітэкс», куды на пачатку красавіка прыйшлі сілавікі. Кампанію падазраюць у нявыплаце падатку і заробках у канвертах. Ці хочуць улады гэткім чынам паказаць, што ўвесь бізнес у Беларусі мае быць падкантрольнай дзяржаве. У эфіры студыі Белсат патлумачыў бізнесовец, блогер і вядоўца праграмы «Атмасфера» на нашым канале Александр Кнырович. Гэта паказальнае пакаранне менавіта ў сэнсе не ўступайце ў нейкія любыя палітычныя спрэчкі, а незгода з ідэолагам у штаце гэта палітычная спрэчка, у любыя палітычныя спрэчкі з рэжымам, з прапагандыстамі. Сядзіце ціхонька, рабіце сваю працу, зарабляйце грошы, пакуль мы вам дазваляем. Ці магчыма такі бізнес зрабіць бізнесам сям'і ці бізнесам некага алігарха побач? Нет, немагчыма. Чаму? Таму што гэта не бізнес, які можна манапалізаваць. Гэта бізнес B2B, і калі дзяржава прыбярэ сябе гэтую студыю, то заўтра яго не будзе ніводнага замоўцы і не будзе ніводнага супрацоўніка. Некаторыя масты і шляхаводы ў Мінску выклікаюць занепакоенасць гараджанаў. Відэа з трэшчынамі ў такіх канструкцыях людзі публікавалі ў сацыяльных сетках і выказвалі сваё абурэнне. Цяпер жа на прадпрыемстве «Гар-Аўтамост» адказалі, ці небяспечныя такія масты, піша выданне «Менск навіны». Шляхавод на скрыжаванні МКАД і Прытыцкага ў задавальняючым стане, заявілі на прадпрыемстве. Яго ўжо скончылі тынкаваць і фарбаваць. А яшчэ ў 2022 узмацнілі апоры, замянілі палатно і гідраізаляцыю. Спецыялісты супакойваюць, трэшчыны, якія заўважылі людзі, звязаныя з усадкай матэрыялаў пасля ўмацавання. На трываласць яны не ўплываюць. Некрытычнае пашкоджанне і моста на Дзяніслаўскай. Да капрэмонту, які запланаваны на 2027, тут паставілі спецыяльныя металічныя апоры. Напярэдадні радаўніцы Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю зладзіла маніторынг у месцах продажу штучных кветак. З праверкамі прыйшлі прыблізна ў 100 аб'ектаў.
Парушэнні, як заявілі ў прэс-службе ведомства, знайшлі ў 33 з іх. Сярод найбольш распаўсюджаных хібаў адсутнасць цэннікаў, інфармацыя пра прадаўца ці тавара, а таксама адсутнасць ці няправільнае афармленне бэйджыкаў у супрацоўнікаў крамаў. Тым часам камунальнікі, эколагі і духавенства заклікаюць беларусаў усё ж такі ісці на могілкі жывымі кветкамі, а не штучнымі. Да ўвагі беларусаў, якія цяпер за мяжой, карткі MasterCard ад Белгазпромбанку і Альфа-банку перастануць працаваць у Еўропе з 21 красавіка. Паводле прэс-службы Альфа-банку гэта станецца ў 3 дзясятках краінаў, у тым ліку суседніх Польшчы, Літве і Латвіі. Як адзначаюць банкі, карыстальнікі картак не змогуць расплачвацца за пакупкі ў крамах, здымаць наяўныя з банкаматаў і адпраўляць грашовыя пераводы праз лакальныя сервісы. Таму, напрыклад, Альфа-банк заклікае кліенту ўжо цяпер зняць грошы. Установа цалкам прыбрала камісію за гэтую аперацыю. Альбо зрабіць перавод на іншую картку беларускага банку праз сістэму АРІП. У Беларусі ўсё часцей фіксуюць дарожна-транспартнае здарэнне з удзелам дзікіх жывёлінаў. Тым часам Дзяржаўтаінспекцыя анансуе распрацаваную сістэму са штучным інтэлектам, якая адсочвае жывёліну на дарогах і загадзя папярэджвае пра гэта кіроўцаў. Вблизи проезжей части вот этого светодиодной ленты установлены датчики, которые нам в систему говорят о том, что вблизи обочины либо придорожной полосы находится дикое животное. И система сразу переходит в красный свет свечения. В то же время еще дополнительно включается стробоскоп белого цвета в направлении, где появилось дикое животное, и служит таким отпугивающим вариантом. Сістэму распрацавалі спецыялісты прадпрыемства «Белдарсувязь». Пілотны праект ужо запусцілі ў Рычыцкім раёне на трасе М10, дзе сістэма паказала добрыя вынікі. Цяпер яе плануюць маштабаваць, у тым ліку на трасу М6 на Меншчыне. Летась у Беларусі адбылося амаль 5000 аварый з удзелам дзікіх жывёлінаў. Гэта на 30% больш, чым годам раней. У Беларусі з'явіўся першы робот-прадавец. Ён пачаў працаваць на аўтазапраўцы «Беларусьнафты» у вёсцы Яроміна Гомельскага раёну. Працэс куплі цалкам аўтаматызаваны. Калі ён пройдзе этап правярання, такія сістэмы могуць з'явіцца і на іншых запраўках. Без каментара. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 19 гадзіне ў аб'ектыве. Калі вам падабаецца наша праца, падтрымайце яе лайкам ці каментаром, але дбайце пра захады лічбавай бяспекі. Заставайцеся з Белсатам.